хочется размаўляць народной мове. Одна з формул крывадушнасці гэта калі людзі асуджаюць іншых за тое, што сабе дазваляюць без усялякага сораму. Двудушнасць, двулічнасць, крывадушнасць, ліцэмерія. Двудушны чалавек не баіцца страціць твар. Паказная дабрыня гэта вяршыня вытанчанай крывадушнасці. Не трэба шукаць шчырасць там, дзе крывадушнасць з'яўляецца нормай. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.